Вітанне, паважанае спадарства. Сёння, 27 траўня, у 10:52 па Варшаве, 11:52 па менскім часе, выбарчая камісія па выбарах у Каардынацыйную раду трэцяга склікання пачынае онлайн-стрым, на якім праз некалькі літаральна хвілін вы даведаецеся аб выніках галасавання, і таксама адразу пасля гэтага мы правядзем размеркаванне мандатаў. Сёння пры гэтым прысутнічаюць чальцы камісіі офлайн Яраслаў Бекіш і я, Алена Прыходзька. Таксама з намі на зуме нашы калегі Альвіна Мингазова і Алена Філатова. І разам з намі распрацоўшчык электаральнай платформы і дадатку Беларусь ID Павел Лівер. І у зале прысутнічаюць назіральнікі ад выбарчых суб'ектаў, прадстаўнікі сродкаў масавай інфармацыі. Ну і таксама гэта ўсё транслюецца ў прамым эфіры, таму ўсё можна будзе перагледзець і, калі што, удакладніць, калі застануцца якія-то пытанні. Нагадваю, што адпаведна палажэнню аб выбарах у Каардынацыйную раду мы павінны спыніць галасаванне ў 23 гадзіны 59 хвілін па менскім часе. Літаральна гэта адбудзецца ўжо праз 6 хвілін. Таму зробім мы гэта не асабіста ганарыста, Паша просто націсне на нейкую там чароўную кнопачку, і ўсё спыніцца. Станам на зараз можам абвесціць, як у нас вось, літаральна на зараз, што адбываецца. Тут я магу сама паглядзець і сказаць, што ты мышку, ага, так. Вось на зараз у нас выдадзена 5150 ID пашпартоў, з іх канвертавана ў бюлетэні 6812 і прагаласавала 6706 чалавек. Але што мы назіраем, што за літаральна апошнія некалькі гадзін інтэнсіўнасць галасавання вельмі павялічылася. На жаль, у апошнія хвіліны і гадзіны, але тым не менш, ну, дагэтуль людзі працягваюць галасаваць і лічбы змяняюцца, таму гэта не фінальны варыянт. Я думаю, яшчэ хуткім часам хтосьці паспее свой голас аддаць. Што сёння будзе яшчэ адбывацца? Зараз, калі Павел Лібер спыніць галасаванне, ён даст максімальна поўнае тлумачэнне аб тым, якія лічбы вы будзеце видеть, што яны азначаюць. Зараз вы на экране бачыце графік таго, што верхні стаўбец — гэта ўсе транзакцыі, якія адбыліся за ўвесь час, уключаючы з 25, так? Ці тэставы перыяд? З 25. Сярэдні радок — гэта выдадзеныя бюлетэні. Тут геаграфія, але геаграфія, мы разумеем, што яна адносна недакладная, таму што калі людзі карыстаюцца VPN-амі, то гэта, канешне, адлюстроўваецца ў выглядзе нейкіх там еўрапейскіх краінаў. Таму вы не пабачыце тут Беларусі літаральна, таму што з Беларусі людзі не маглі наўпрост прагаласаваць без выкарыстання VPN. Гэта было зроблена наўмысна як дадатковы фільтр, калі людзі там з'яўляюцца неўпэўненымі карыстальнікамі інтэрнэта, каб яны не змаглі сабе нашкодзіць. Таму маглі яны прагаласаваць выключна праз VPN альбо наўпрост праз платформу для галасавання, веб-версію платформы, але таксама з выкарыстаннем VPN. Таму чысцюсенькіх дадзеных па колькасці беларусаў, прагаласаваўшых з Беларусі, быць не можа. Але там з пэўным адсоткам верагоднасці можна выказваць здагадкі, што гэта былі там, напрыклад, я не ведаю, там дадзеныя па Францыі ці Нідерландах, умоўна кажучы. Ну і таксама ніжні радок, тое, што вы бачыце, гэта рызыковыя транзакцыі, тыя транзакцыі, якія сістэма распазнала як невалідныя, а яны маюць там розныя маркеры валіднасці. Нагадаю, што пасля абвяшчэння папярэдніх вынікаў будзе апублікаваны рэпорт ад Паўла Лівера, і дзе ён ужо даст тлумачэнне па рызыковых транзакцыях, у тым ліку, што яны азначаюць і па якіх прызнаках яны класіфікаваліся. Всё, Да. всё сказала я Ну, такое я папярэдне, ці што? Ты яшчэ давай. Так. Пасля таго, як Павел з Аленай агучаць лічбы, я іх буду ўбіваць у табліцу. Потым гэтую табліцу проста мы не можам трансляваць адразу з двух ноўтбукаў. Вы праверыце, ці я правільна ўбіў гэтыя лічбы. І гэта табліца разлічана такім чынам, што яна будзе дапамагаць нам высветліць папярэдне, якія мандаты атрымалі, якія спісы атрымалі якія колькасць мандатаў. Ну і потым па гэтай методзе Хейера мы будзем размяркоўваць тыя мандаты, якія там не цалкам прайшлі, а дробна. Ну, я ўсё гэта пакажу, і мы з вами убачым у выніку, якія спісы прайшлі ў Каардынацыйную раду, і спадарыня Алена агучыць менавіта, хто згодна з колькасцю мандатаў патрапіў ад якога спісу. 58 хвілін. Выбачайце, я тут записываюсь. Назіральнік пераблытаў час і думаю, што па менскім час. Вось зараз я адпішуся, што. Окей. Ну, тады апошнюю хвіліну чакаем. На дадзены момант 1700, о, 6720 прагаласаваўшых, і ёсць літаральна хвіліна. Ух, я хвалююся. Сейчас мы попробуем сделать историческое событие и остановить. Так. Усе пытанні потым, калі ласачка. Усе пытанні. Что, останавливаем. 59 минут. У 20:59. Паш, ну, Пробуем. Огонь. Так. Мы только что закончили голосование. Еще в течение нескольких минут данные могут прорастать в блокчейне. Соответственно, будем просто проверять, что они проросли. Собственно, особенностью этого голосования является то, что все транзакции голосов попадают в блокчейн, соответственно, это публично доступная информация. Любой человек может прийти и перепроверить, что действительно все записано правильно. Вот. Попутно, кстати, все это отображается и у людей, то есть эти результаты видят одновременно все. Сейчас посмотрим, что у нас здесь получилось. Все окей, все правильно. Значит, мы теперь уже видим здесь. На. В чем вбиваем число? Ну, я не ведаю. Я прашу вас агучваць назву, Апладысменты. нумар спіса, назву і лічбу. Я буду ўносіць гэта сюды. А потым О, перададзім прызу. Так, давай, можам мы зараз агучыць спачатку агульную лічбу ці дакладна па колькасці галасоў? Можно. Дело в том, что поскольку у Вот людей еще вот висят, это. да. Проголосовало 6723 человека. Секунду. 6000. 723. На дадзены момант 6723 чалавека далі свае галасы. Окей. По блокам. Давай, па спісах. Солидарность 104. Громче и медленнее. 104. Солидарность 104 человека. Спіс «Салідарнасць» 104 Я галасы. тренировал торжественный голос, поэтому Я буду дубляваць. хорошо. Мгм. Воля 432. Спіс «Воля» 432 галасы. Европейский выбор 605. Еўрапейскі выбар 605 галасоў. Наша справа 489. Спіс «Наша справа» 489 галасоў. Голос диаспор 184 голоса. Голас дыяспар 184 галасы. Так. Незалежные белорусы 616 голосов. Незалежныя беларусы — 616 галасоў. Блок Прокопьева Егорова 1050. Блок Прокоп'ева Ягорава — 1050 галасоў. Команда Латушки и Рух за свободу 2358. Каманда Латушкі і Рух за свабоду — 2358 галасоў. Хопіць баяцца 226. Хопіць баяцца — 226 галасоў. Краіна для жыцця 61 голос. Краіна для жыцця — 61 голас. Моладзевы наступ 598. Моладзевы наступ — 598 галасоў. Дзякую. Ці можна мне папрасіць перадаць тады ўжо трансляцыю экрану? Да, смотри, мне показать Решение. Так. Еще несколько. Покажи все, Да, покажи, хорошо. Покажи все, как всё Да, было. мы специально хотели показать, что будет происходить дальше, потому что, во-первых, это предварительные результаты. Что сейчас будет происходить? Будут анализироваться, во-первых, те самые рискованные транзакции, которые происходили. Что такое рискованная транзакция? Это транзакция, которая от нашего KYC провайдера Veriff была идентифицирована как потенциальный риск. Например, человек пытался пройти по распечатке, и, допустим, если распечатка хорошая, система сомневается, она может его пропустить, но она создает такую рискованную транзакцию. Можем открыть какую-нибудь, не знаю, вот эту. Ну вот тут хорошо попало. Видите, где написано там potentially fraudulent document. То есть это значит, что кто-то пытался как бы пройти с какими-то отметками на документе. Или, например, может быть другая, возьмем какую-нибудь. Ну вот тут написано physical document may not be present. И, ну, вот это поле, это значит, что документ устарел, несмотря, ну, то есть мы будем отсекать такие транзакции, потому что мы принимаем просроченные паспорта, но при этом вот из-за того, что есть первая часть, то, соответственно, это рискованная транзакция. То есть таких транзакций у нас 270, ой, 237. Часть из них будет релевантна, часть нерелевантна. Ну, потому что, например, транзакции, где паспорт устаревший, они как бы не являются рискованными. Это наше осознанное решение принимать устаревшие паспорта. Транзакции, где есть какой-то там potential fraud в документе или там, возможно, не физический документ был презентован, они, соответственно, будут разбираться. И ЦИК будет решать, какое их количество, в каких они категориях, могли ли они повлиять существенно на выборы и прочее, прочее. И, соответственно, в зависимости от этого принимать решение, что с этим делать. Попутно к этому мы передаем в ЦИК статистику по тому, сколько у нас было скачиваний приложения, чтобы было понятна конверсия между скачиваниями и изготовлением цифровых паспортов. Передаем всю аналитику, и таким образом ЦИК, имея все эти данные, уже принимает решение, состоялись выборы или нет. Вот так все это будет происходить дальше. То есть очень важно, текущие результаты предварительные. Соответственно, дальше Центральная избирательная комиссия, получая весь массив данных, понимает, есть ли что-то, что могло повлиять на выборы с учетом всех этих вводных. Вот теперь, наверное, я тебе могу передать. Счетчик остановился, так грустно стало. Как-то даже не поаплодировали, можно. Так, спадарства, гэтая табліца для размеркавання мандатаў папярэдняга. Я пару слоў скажу, як яна устроена. Пакуль што вы можете праверыць дадзеныя слупкі С. Я ўносіў тыя дадзеныя, што былі агучаныя калегамі, но на усялякі выпадак Сапраўды. вы бачыце, што я ўпісаў сюды колькасць галасоў за кожны спіс. Такім чынам, спачатку, згодна з палажэннем аб выбарах, мы адсякаем тыя спісы, якія не прайшлі трохадсоткавы бар'ер. І мы бачым, што гэта тры спісы. Спіс номер 1 «Салідарнасць», спіс номер 6 «Голас дыяспор» і спіс номер 11 «Краіна для жыцця». Зафіксавалі? Ідзем далей. Вы бачыце ў слупку H папярэдне размеркаваныя мандаты, згодна з тым, што ў нас ёсць астаткі за непоўнымі лічбамі. Гэтыя астаткі, а таксама тыя Адсоткі, якія атрымалі папярэднія тры спісы, якія не патрапілі ў Каардынацыйную раду, сумуюцца, і зараз мы бачым, што у нас размеркавана поўнасцю 74 з 80 мандатаў. Астатнія 6 мандатаў мы зараз будзем размяркоўваць па методзе, якую прапануе нам палажэнне аб выбарах у Каардынацыйную раду. Як мы будзем гэта рабіць? Вы бачыце, што ў гэтым слупку J ёсць ранг спісаў згодна з тым, якая большая лічба пасля запятой, якую долю яны набралі. Это тая метода, якую мы узгаднялі, яна апісана ў палажэнні, потым можете праверыць. Нам трэба даразмеркаваць 6 астатніх мандатаў. Як мы гэта будзем рабіць? Мы берем спіс найвышэйшым рангам, першым, і павялічваем іх колькасць мандатаў на адзін, пакуль астатнія мандаты, астатнія 6 мандатаў не будуць размеркаваны. І так 6 мы мяняем на 7. Потым пераходзім да ранга 2, двойку мяняем на тройку. Ранг 3, 12 меняем на 13. Ранг 4, 7 меняем на 8. Ранг 5, 7 меняем на 8. Ранг 6, 5 меняем на 6. Все. Такім чынам, мы можам сказаць, што мандаты размеркаваны паміж спісамі, і паглядзець, хто менавіта па якім спісе прайшоў у склад Каардынацыйнай рады 3-0. Перадаю слова спадарыні Алене. Паважаныя выбарчыя суб'екты, віншую вас. Можа, гэта не так выглядае пампезна, але натуральна, хутка і беспамылкова. Таму што чалавечага фактара на ўсіх этапах працэса не было, адпаведна, не было магчымасцяў нейкім чынам паўплываць на гэтыя лічбы, якія мы атрымалі. І так, пачынаем. Першы спіс «Салідарнасць», нагадаю, не прайшоў трохадсоткавы бар'ер, таму 0 мандатаў і ніякага размеркавання. Наступны спіс «Воля» атрымаў 6 мандатаў, і у Каардынацыйную раду патрапляюць наступныя чальцы спіса: Александр Кабанаў, Геннадзь Манько, Сергей Петрухин, Карына Маліноўская, Максім Денисевич і Александр Клочко, лідар спісу. Давайте хотя бы поаплодуем хоть зараз. Наступны спіс «Еўрапейскі выбар» атрымаў 8 мандатаў, і ў Каардынацыйную раду патрапляюць Александр Добровольскі, лідар спісу, Аліна Коўшык-Печыкоўская, Мікалай Калезін, Валерый Мацкевич, Станіслава Глінік, Владимир Шанцаў, Артур Фінкевич і Павел Мар'еўскі. Віншуем. Спіс «Наша справа» атрымаў 7 мандатаў, і ў Каардынацыйную раду праходзяць Роза Турарбекова, Анастасія Махамед, Віталь Рымашэўскі, Андрэй Лаўрухін, Александр Паршанкоў, Павел Царашкович і Лізавета Жучкова. Віншуем спіс «Наша справа». Спіс «Голас дыяспора адзінства па-над межамі» не прайшоў трохадсоткавы бар'ер. Спіс пад нумарам 7 «Незалежныя беларусы» атрымаў 8 мандатаў. І ў Каардынацыйную раду праходзяць лідар спіса Максім Шабуцкі, Сергей Беспалаў, Наталя Галаўчук, Александра Васько, Станіслаў Гушча, Александр Камісараў, Александр Наўковіч і Кацярына Клімовіч. Віншуем. Спіс нумар 8, Блок Пракоп'ева Ягорава атрымаў 13 мандатаў, і ў Каардынацыйную раду патрапляюць Вадзім Пракоп'еў, Андрэй Ягораў, лідары спісу, Аляксандр Кныровіч, Паліна Бродзік, Елізавета Кохман, Андрэй Кушняроў, Васіль Верамейчык, Таццяна Хоміч, Святлана Мацкевіч, Павел Патапаў, Марына Калініна-Зялёная, Ян Іван Маркаў і Андрэй Жураўлёў. Віншуем. Спіс нумар 9, каманда Латушкі і Рух за свабоду атрымаў 28 мандатаў. І ў Каардынацыйную раду праходзяць Павел Латушка і Юрый Губарэвіч, лідары спісу, Уладзімір Астапенка, Наталля Задзяркоўская, Анжаліка Мельнікава, Аляксей Міхалевіч, Юлія Камінская, Арцём Шапараў, Кацярына Каланчук-Ваданосава, Андрэй Курэйчык, Арцём Брухан, Міхаіл Кірылюк, Рыта Гацых, Ігар Сігаў, Ірына Халопіца, Алег Кулеша, Павел Батуеў, Алег Гарбуз, Аляксандр Ханевіч, Юлія Гурчонак, Надзея Крывашанава, Інна Дабратвор, Вольга Вялічка, Віталь Амяльковіч, Даша Кароль, Юрый Казакевіч, Яна Латушка і Надзея Сцепанцова. Віншуем. Спіс нумар 10, «Хопіць баяцца», атрымаў 3 мандаты, і ў Каардынацыйную раду праходзяць лідарка спісу Таццяна Мартынава, Іван Левіцкі і Вольга Карпушонак. Віншуем. Спіс «Краіна для жыцця» не прайшоў трохадсоткавы бар'ер. Апошні спіс пад нумарам 12, «Моладзевы наступ», атрымаў 7 мандатаў. І у Каардынацыйную раду праходзіць лідарка спісу Елізавета Пракопчык, Маргарыта Ворыхава, Алана Гебрамарыям, Аляксандр Лапко, Яўген Караулаў, Антаненка Уладзіслаў і Аляксандра Дойніч. Віншуем. Я б хацеў нагадаць, што гэта выкладка ў гэтым файле фармуецца аўтаматычна з папярэдняй укладкі. Калі хто жадае паглядзець, як гэта робіцца, мы можам даслаць копіі гэтай табліцы, вы самі пагуляецеся і праверыце гэтыя дадзеныя. І на гэтым тэхнічная частка ўсё. Так, хутка у нас всё адбылося. Вельмі добра, што адбылося. Я хочу яшчэ раз усіх павіншаваць і хочу, можа, такое наше стаўленне да гэтага сказаць, што мы з калегамі па выбарчай камісіі і з Паўлам Ліберам, з камандай распрацоўшчыкаў электаральнай платформы, для сябе вызначылі, што у любым выпадку, якімі б ні былі лічбы, якімі б ні былі вынікі, мы усе з вамі з'яўляемся сведкамі і удзельнікамі гістарычнага працэсу. Можа, ён выглядае не так пафасна і громка, як усім хацелось бы, альбо нам усім хацелось бы. Тым не менш, гэта прэцэдэнт, і гэты прэцэдэнт стварылі беларусы. Гэта тое, што мы можам канстатаваць ужо на сёння. Мы паспрабуем, канешне, парэфлексаваць над гэтым. Гэта не быў бездакорны працэс. Падчас яго былі дапушчаны памылкі, былі дапушчаны недарэчнасці. І гэта вельмі добрая падстава для таго, каб усё гэта пераасэнсаваць, нейкім чынам зрабіць высновы. Мы увесь гэты час, пакуль яшчэ Каардынацыйная рада новага склікання не пачне сваю кадэнцыю, будзем у дасяжнасці для пытанняў і для апрацоўкі. Нагадаю, што у выбарчых суб'ектаў ёсць тэрмін на абскаржванне, і выбарчая камісія будзе працаваць са скаргамі. Таксама, як ўжо сказаў Павел, мы будзем чакаць рэпорты ад тэхнічнай каманды, рэпорты ад міжнародных назіральнікаў, таксама рэпорты ад назіральнікаў ад выбарчых суб'ектаў, калі вы палічыце вартым іх зрабіць, даць нейкі фідбэк з таго, што вы назіралі, і з таго, што вы для сябе адзначылі. Будзем удзячны, калі гэтыя рэпорты дайдуць да нас цягам бліжэйшых двух дзён, каб мы плануем ўсё ж такі да 30 траўня. Вызначыцца і нейкім чынам зацвердзіць вынікі, калі усе вось гэтыя чыннікі будуць у нас, калі не, то трошачкі працягнем гэты перыяд. Але вялікі дзякуй, паважаныя выбарчыя суб'екты, за тое, што вы прынялі ўдзел у галасаванні, вялікі дзякуй тэхнічнай камандзе. Мы хочам засведчыць, што электаральная платформа показала сябе ў найлепшым свеце, ўсё было спрацавана вельмі добра і дакладна. І, канешне, дзякуй вялікі, даражэнькія беларусы, усе тых, хто спрычыніліся да гэтай падзеі і аддалі свае галасы за тых, за каго вы лічыце вартым іх аддаваць. Дзякую, спадарыня старшыня. Всё. Спадар Лібер. Слушайте, я, наверное, скажу, что мы же сделали фундаментальную штуку. То есть мы сделали то, что удавалось вообще очень малому количеству стран, потому что, когда мы консультировались с различными международными компаниями, когда мы смотрели на электоральные платформы, очень мало было случаев, чтобы кто-то для целой нации в изгнании создавал полноценную инклюзивную электоральную платформу, в которой можно было бы работать над выбором правительств в изгнании. Это единичный случай. И то, что мы сегодня сделали, это мы прошли первый опыт. Для меня первый опыт очень важен, потому что первый опыт — это всегда базис, над которым можно надстраивать что-то еще. Мы получили знания, мы получили понимание процессов, мы получили огромное количество информации о возможных рисках, проблемах, получили огромное количество отзывов от людей и так далее. Но то, что мы сделали, это мы сделали шаг. Сделать шаг очень важно, потому что это всегда лучше, чем просто топтаться на месте и говорить: «У нас ничего не получится, а зачем это все нужно» и так далее и тому подобное. Но как только вы сделали первый шаг, сделать второй и третий шаги сделать гораздо легче. И лично я абсолютно счастлив, что у нас получилось, что ничего не упало на финише. Я тут до этого уже всех пугал, что так может быть. Да, и при этом в условиях очень жесткого противодействия белорусскому режиму, в условиях абсолютно тотальной усталости людей, недоверия, каких-то внутренних склок и так далее, у нас получилось сделать электоральный ивент и заложить вот этот фундамент, над которым дальше можно полноценно строить гражданское общество. Поэтому давайте поаплодируем друг другу. Мы офигенно, я считаю. Пойдемте спать уже, а? Ну все, так, у нас уже ўсё здзейснілася і спраўдзілася. Вялікі дзякуй усім яшчэ раз, дабранач. І спадзяемся, што хутка мы атрапартуем, усё выкладзем у адкрыты доступ. Нагадаю, што ўсе дакументы ўжо на зараз можна знайсці на сайце Каардынацыйнай рады, усе рашэнні, пратаколы, усё, што тычыцца делопроизводства так называемого. Таму, калі ласка, спадарства, і віншую вас, і хай спраўдзяцца ўсе вашы спадзевы на гэтую кадэнцыю. Дзякую. Жыве. Жыве Беларусь!